ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Щиро вас вітаю, дорогі брати і сестри. Вернулися капуцину молодечно. Святые имши, так само наш костел. Дякую Богу, вернулися. Переживаем уже 5-ю великодную неделю. Это особливый час, период, коли Бог приоткрыває нам свою силу, свою моц. Сьогодні так само в літургії слова ми почуємо про певний образ, яким Бог покаже нам, як Він сам ось бачить відносини з нами. І запрошую вельми уважливо сьогодні слухати слово, бо воно справді нам самим допоможе ось убачити, пережити, відкрити тоє, як Бог до нас звертається, як нам належить до Бога звертатися, ким Він для нас є. І ще більше зможемо сьогодні це усвідомити. Гэтую святую мшу я цelebrую за всіх вас, за нашу парафію, особливо за тих, кому, може, в гэтые дні особливо тяжко, хто переживає якісь кризиси, за всіх самотних, терпячих і хворих. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб посвяціў гэтую воду, якою мы будем окропленные на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставаться верными Духу Святому, якога мы приняли у сакраменте хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пожадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Твоё збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Покорно молим Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Твоёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў пророку Елисею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Христа, Пана нашага. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людям добрай
Помолимся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогаю Тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі Саул прыйшоў у Іерусалім, ён спрабаваў далучыцца да вучняў, але ўсе баяліся яго і не верылі, што ён вучань. Тады Барнаба узяў яго і прывёў да апосталаў і расказаў ім, як ён у дарозе убачыў Пана, і што Пан казаў яму, і як у Дамаску адважна прапаведаваў у імя Езуса. Як разам з ім ён выходзіў і ўваходзіў у Іерусалім і адважна прапаведаваў у імя Пана. Размаўляў таксама і спрачаўся з эліністамі, якія хацелі забіць яго. Даведаўшыся пра гэта, браты адвялі яго ў Цэзарыю і паслалі ў Тарс. А касцёл па ўсёй Юдэі і Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у боязі перад Панам. І напаўняўся суцяшэннем Святога Духа. Гэта Слова Божае. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Виконую обіцяння перед тими, хто боїться Його. Нехай споживають бідныя і насичаються. Нехай хвалять Бога тыя, хто Його шукає. Нехай серце їхнє живуть навеки. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Успомнять и навернуться до Пана все межи земли, и поклониться перед Тобою все племены язычников. Только Ему будут поклоняться все, кто спит у земли, перед Его обличьем упадут усе, кто обертается в пыл. Але душа моя будет жить для Его. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Потомство мое будет служить Ему. Наступному поколению будут рассказывать про Пана и обвестят Его справедливость народу, який народится. Это учинил Пан. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе.
Читання першого послання святого апостола Яна. Дети, не будем же любить словом ці мовою, але учинком і правдою. І по гэтым познаем, что мы от правды, и супакуем перед им наше сердце. Бо коли сердце наше осуждає нас, то Бог больше за сердце наше и ведає все. Умилованные, коли сердце наше не осуждає нас, то ми маємо отвагу перед Богом. Об чим не попросим, отрымаем от Яго, бо заховуємо заповіді Ягони і робимо тое, що Йому подобається. А заповедь Яго такая, каб мы верили у імя Сына Яго Єзуса Христа і любили один одного, як Ён загадав нам. І хто заховує заповіді Ягони, той живе у Богу, а Бог у ім. І по духу, якого дав нам, ми довідуємося, що Ён живе у нас. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Составайтесь во мне, а я у вас, скажа Пан. Кто застається во мне, той приносить богатый плод. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Я – сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой – виноградар. Кожную галінку ува мне, якая не приносить плоду, ён адразае, і кожную, якая дае плод, ён ачышчае, каб давала яшчэ больш пладоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў вам. Заставайцеся ува мне, а я ў вас. Як галінка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застанецца ў вінаграднай лазе, так і вы, калі не будзеце ўва мне. Я – виноградная лоза, вы – галины. Кто застаецца во мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ува мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне, і збіраюць іх і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ува мне, і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтаму славіцца Отец мой, калі вы прынесяце багаты плён і станеце маімі вучнямі». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Вось, дарагія браты і сёстры, мы прыходзім у касцёл, і не проста так прыходзім, не сумняюся, што кожны з нас прыходзіць, канешне, каб усё ж такі падтрымоўваць свае адносіны з Богам, каб будаваць іх, каб у Бога пазнаваць, каб таксама пазнаваць саміх сябе, кім мы ёсць насамрэч. Бо таксама мы ўжо ведаем, што у Божых вачах нашае жыццё выглядае трохі інакш, чым у нашых вачах. І мы ведаем, што наш позірк, наш погляд на наше жыццё, ён мяняецца у залежнасці і ад пары году, і ад таго, ці выглянула сонейка, у залежнасці ад розных сітуацый, ад настрою.
много фактараў уплывае на тое, як мы глядзім на саміх сябе, на нашае жыццё, на Бога. Вось. Таму мы хочам прыходзіць сюды, таму мы сюды прыходзім, слухаем слова, для таго, каб пазнаць, як яно ёсць насамрэч, як яно ёсць аб'ектыўна, Божымі вачамі, вачыма таго, хто стварыў гэта ўсё, хто ведае, як гэта ўсё працуе. І сённяшняе слово, яно заклікае нас зноў вось так падумаць над тым, паразважаць, прыгледзецца нашым адносінам з Богам, як яны павінны выглядаць, да чаго іх можна параўнаць, а можа яшчэ інакш, як Бог хоча, як выглядалі нашы адносіны з ім, як ён гэта бачыць. Чаму гэта важна, адказаць на гэтае пытанне? Таму што, як вы добра ведаеце, калі мы нешта ведаем, чаго мы хочам, калі мы ведаем нейкую мэту, то намнога лягчэй яе дасягнуць, бо цяжэй дасягаць мэты, калі яна размытая, калі не зразумела, куды я іду, а чаго я шукаю, як яно павінна быць увогуле. Вось. Христос на тое прыйшоў у гэты свет. Адна з мэтаў, каб аб'явіць нам Айца, паказаць нам Бога, паказаць нам, чаму мы называем увогуле Езуса святлом нашага жыцця, святлом нашых сцежак, таму што ён у гэтую цемру асвятляе і паказвае шлях. І мы пачынаем больш бачыць, больш разумець, больш арыентавацца ў прасторы, больш разумець, у якім месцы мы знаходзімся, а куды нам трэба ісці. І сёння мы атрымліваем ад Езуса падарунак, вельмі прыгожы вобраз. Падарункі ў жыцці могуць быць розныя, і ад Бога могуць быць розныя падарункі, могуць быць розныя сітуацыі, могуць быць ласкі, якія нас умацоўваюць, могуць быць нейкія харызматы, дары, здольнасці, можа быць нейкія пачуцці, можа быць, напрыклад, адсутнасць пачуццяў, можа быць якісьці чалавек падарункам для нас. Але таксама падарункам можа быць вобраз, які нам асвятляе шлях. Вобраз. І вось сёння такі падарунак мы атрымоўваем. Сёння Езус бярэ перад намі такую вінаградную грозь, не грозь, цэлую лазу і паказвае: глядзіце сюды. Я думаю, што ўсе бачылі, як расце вінаград. Некаторыя, можа, нават спрабавалі расціць нават у нашых беларускіх умовах. Можа, нават і штосьці з яго яшчэ вырабляць, таксама спрабавалі, чаму б і не. Вінаград, вельмі цікавая расліна. Еўс кажа: паглядзіце, нават сама прырода паказвае нам, як маюць выглядаць нашы адносіны з Богам, кім мы ёсць і кім ёсць Бог для нас. Гэта можна заўважыць нават у гэтым створаным свеце. І сёння мы маем гэты вобраз вінаграднай лазы і галінак. Вінаградная лаза, Езус кажа, што гэта ён, сапраўдная вінаградная лаза, а галінкі гэта мы з вами. Варта трошку зрабіць такі флешбэк у гісторыю Ізраіля, каб зразумець, што вобраз вінаградніка не Езус прыдумаў. Ён яго ўзяў, таму што гэтая расліна, вінаград, вінаграднік, вінаградная лаза, яна для Ізраіля, для народу ізраільска з'яўляецца чымсьці такім, не ведаю, як у нас, можа, не ведаю, бяроза, штосьці такое, такая культуровая, такое важное, з чым атаясамляецца народ, што так у сэрцы глыбока ў людзей сядзіць. У святыні, у Іерусаліме была золата зроблена такая вінаградная грозь над уваходам. На манетах часу макабейскага, дзесьці 150-200 год да Хрыста, таксама была вінаградная грозь набітая таксама. Гэты знак для іх вельмі блізкі і вельмі важны. Гэта трэба разумець. У старым запавеце вельмі часта Бог называе праз прарокаў народ свой вінаграднікам. Вінаграднікам, які засадзіў ён, які пан засадзіў. Вы мой вінаграднік, кажа Бог, вы. Я вас зрабіў чыстымі, каб вы прыносілі плён, каб вы радаваліся, я вамі апякуюся. Але заўсёды, калі прарок кажа ў старым запавеце пра вінаграднік, заўсёды гэта ўжо ў сувязі з тым, што гэты вінаграднік нішчыцца, што яны становяцца такой, ведаеце, лазой ад іншага вінаградніка, што яны запускаюць чужыя сокі ў сябе, калі яны пачынаюць пакланяцца іншым багам. Яны кажуць: глядзі, я цябе стварыў чыстым, я збудаваў агароджу, а ты запусціў, можна сказаць, у сябе заразу такую.
да, што вінаграднік цяпер вяне і гіне, потому што ты не захацеў вось быць пад рукой маёй, мяне вінаградара. І вось народ ізраільскі лічыў заўсёды, што гэта мы вінаграднік Пана. І сучаснікі Езуса, тыя, для каго Езус вось беспасрэдна казаў гэтыя словы, яны таксама лічылі, што паколькі мы ізраільцяне, то мы ўжо збаўленыя, мы выбраны народ, всё, дастаткова таго, што я ў вінаградніку знаходжуся. І Езус кажа такое правакацыйнае слово, кажа: я сапраўдная вінаградная лаза, а вы галіны. Недастаткова таго, што вы маеце знешнюю прыналежнасць ці да народу ізраільскага. Мы сёння бы сказалі, недастаткова таго, што мы знешне прыналежым да касцёла, да, што мы ахрышчаныя і нічога з гэтым не робім. Гэтага недастаткова. Калі вы трываеце ўва мне, калі маеце еднасць са мной, тады вы жывяце. Я вінаградная лаза, а вы галіны. Это вельмі прыгожы вобраз. Глядзіце, што дзе ёсць раздзяленне паміж галінай і лазой? Дзе мы знойдзем яго? Да яго няма па сутнасці. Ёсць лаза, і ад яе выходзяць галіны. Гэта адно цэлае. Паглядзіце, як Бог паказвае нам вось сябе і нас, адносіны з намі. Бог кажа, што не можна нас раздзяляць, мы адно цэлае. Мы адно цэлае. Это калі мы ўдумаемся ў гэтую думку, калі мы ўдумаемся вось у гэтае слово, яно сапраўды можа вельмі моцна нас здзівіць, што Бог не толькі запрашае нас да адносінаў з ім, да нейкай размовы, да нейкіх там, не ведаю, вырачэнняў, ахвяраў з нашага боку, малітваў, а Бог са свайго боку нейкую ласку нам дасць. Бог кажа, што я запрашаю быць адно са мной, адным цэлым. Мы адно цэлае, дарагі брат і сястра, мы адно. Бог хоча, каб вось гэтыя сокі, якія ходзяць па ім, хадзілі і па нас, так можна троху брыдка кажучы, да? Каб гэты дух, якім сам Бог жыве, гэты дух святы, каб ён пранікаў і нашае нутро, і нашае жыццё. Глядзіце, наколькі гэта прыгожа. Ці маглі мы аб чым бы такім марыць, што мы будзем самім Богам адным цэлым? Гэта, у мяне ў галаве поўнасцю гэта не ўкладваецца. Я думаю, што у многіх з нас таксама можа не ўлажыцца, таму што гэта перарастае наше разуменне, кім ёсць Бог, а кім ёсць мы. Але гэта адно цэлае. Глядзіце, які прыгожы вобраз, што паказвае нам Езус, да чаго ён нас заахвочвае. Кажа, вось як павінна выглядаць нашае духоўнае жыццё. Увогуле нашае жыццё, не толькі духоўнае, цялеснае таксама. Вось так, еднасць з ім. І тады будуць плады. І вось, калі мы паглядзім на гэтае слово, Езус, калі вось дае нейкі вобраз, ён звычайна яшчэ таксама кажа нейкае слово такое вось у, як это по-беларуску, повелительном наклонении, да? Тут так нешта да нечага захвочвае, дае нейкую захвоту. І ён кажа адно з такі слова: заставайцеся ува мне, заставайцеся. Больш ніякіх наказаў не дае, толькі кажа: заставайцеся ува мне, а я буду у вас. Вось гэтае слово заставайцеся, яно вельмі істотнае, вельмі важнае. Грэцкае слово, якое там ужыта, менейн, яно нават не столькі заставацца, колькі азначае проста пераехаць у нейкае памяшканне і там застацца назаўсёды, прапісацца, можна сказаць, да? Езус кажа вось так: далучыцеся да мяне і прапішыцеся тут, хай гэта будзе ваш дом. Заставайцеся ўва мне. Не ведаю, як для вас, браты і сёстры, для мяне гэтае слово няпростае, таму што звычайна, калі вось ёсць нейкая справа, калі я ведаю, што нечага трэба ў жыцці дасягнуць, то пытанне ўзнікае такое: што мне рабіць? Такое актыўнае, што я павінен рабіць? Што мне рабіць, каб, не ведаю, быць едным з Богом, адным з Богом? Што мне рабіць, каб быць адным з другім чалавекам? Што мне рабіць, каб навучыцца любіць? Што мне рабіць, каб перамагчы свае страхі? Што мне рабіць? А Езус кажа неяк дзіўна так: будь ува мне, заставайся ува мне. Вот Езус кажа: будь. Як это быць? Это не просто. Каб ён сказаў: возьми там сякеру, нешта парабі, ці там пабудуй нешта, ці там прачытай нешта, ці яшчэ, то зразумела. А вот як это быць? Ці ўмеем мы, браты і сёстры, увогуле быць? Вельмі цікавае слово, калі Езус кліча сваіх вучняў,
ён кажа ім, Марк так апісвае, паклікаў 12, каб з ім былі. А потым уже кажа, і каб потым высылаць іх таксама прапаведаваць Евангелие і выганяць злых духаў. Але першае, паклікаў іх, каб з ім былі. Все, што ім трэба было рабіць? Проста быць з ім. Вось проста з ім быць. І вось тут я бы вельмі хацеў затрымацца, каб мы зноў падумалі, ці ўмеем мы у нашым жыцці быць, прысутнічаць. І кажу не толькі ў адносінах да Бога, але ў адносінах і да саміх сябе. Ці ёсць такія моманты ў маім жыцці, дзе я адчуваю, што я проста жыву, ёсць, што я вось тут і цяпер, што я адчуваю, што вось тэмпература тут паветра, не ведаю, так 20, да запаху ніякага не адчуваю, не, я здаровы, проста так не адчуваю ніякага запаху, ніякага асаблівага такога, ну, можа, троху пасхал тут аддае сваім запахам. Вось, штосьці яшчэ, але я адчуваю, што я ёсць, што я прысутнічаю, што маю перад сабой вас, што побач мы тут усе знаходзімся. Гэта такія вельмі простыя рэчы, якіх мы у забеганні нашага жыцця нават не заўважаем, а наколькі яны істотныя. Ці можам мы ўсвядоміць сабе, што вось цяпер, тут і цяпер Бог ёсць. Ён прысутнічае і ў нашым жыцці. І мы ёсць перад ім. Мы ёсць. Мы знаходзімся перад ім. Вельмі цікава, так калісьці я чуў пра даследаванні адносна людзей, якія спрабуюць зрабіць самагубства. Ну і ёсць такія даследаванні, што ім дапамагае, людзей, якія спрабуюць вывесці людзей з такіх станаў самабойчых такіх. І кажуць, што найбольш эфектыўным метадам дапамогі такім людзям, якія хочуць закончыць сваё жыццё самагубствам, не з'яўляюцца рады, усё будзе добра, трымайся, там, зрабі так, паглядзі на гэта, знайдзі радасць у сваім жыцці. А што найбольш памагае проста ціхая прысутнасць побач, быць побач, ўсё, нічога не радзіць, нічога не тлумачыць, проста быць. Гэта вось тое, што найбольш дзейсна дапамагае чалавеку выйсці з такога стану, калі я проста ёсць побач. Глядзіце, як гэта важна, а як гэта незаўважальна. Тое самае з Богам. Мы многа чаго можам думаць і пра малітвы, што нам на малітве рабіць, сколькі нам усяго трэба адчытаць і прагаварыць. А ва ўсім гэтым можам забыцца, самае галоўнае, не заўважыць, што Бог тут ёсць, што Ён усё гэта ведае, што я проста хачу з ім пабыць. Гэта вельмі істотна ў нашым жыцці. Ёсць такая гісторыя, калі чытаў каментарыі да сённяшняе слова, мне яна спадабалася, што нейкім амерыканскім гарадку быў, назовем яго бармен, такі кіраўнік нейкай карчмы, забягалаўкі. І ён любіў там камбінаваць, і цэны павысіць, і кагосьці падмануць, і гэтак далей. І ўвогуле жыццё яго вельмі дрэнна складвалася, але нейкі пастар па прозвішчу Робертсон яго выцягнуў з гэтага жыцця, уратаваў яму, можна сказаць, жыццё. І ён далей быў пры гэтай працы, працаваў у гэтай кафешцы, скажем так, і старыя звычкі да яго вярталіся часамі, каб нешта так накруціць, нешта зрабіць, кагосьці падмануць, штосьці там не разлічыць. А ён, пасля знаёмства з гэтым пастарам, проста павесіў яго фотаздымак на сцяне. І так апісваў, што калі у яго такая спакуса была, ён проста глядзеў на гэты фотаздымак гэтага чалавека, які яго натхніў жыць інакш, паказаў яму іншую радасць. І ён глядзеў на яго, і тады адыходзілі гэтыя спакусы. Ён як бы адчуваў, што гэты чалавек з ім прысутны, той чалавек, якім ён захапіўся. І тое самае хоча нам такі больш рэальна, не праз фотаздымак, а рэальна даць Бог. Браты і сёстры, наша натура ад першароднага граху, яна слабая. Заўсёды ў нас будзе тэндэнцыя, хоць хочам мы заўсёды рабіць добро, будзе тэндэнцыя рабіць зло. Будзем ўсё роўна вяртацца часамі да сваіх слабасцяў, да сваіх грахоў. Будзе гэтая розныя сітуацыі, розныя праблемы будуць нас скіраваць у той бок. Што нас утрымае? Хто нас утрымае? Калі мы не будзем усведамляць сабе прысутнасці, калі мы не будзем заставацца ў Езусе Хрысце, мы будзем вяртацца да старога жыцця, да жыцця грэшнага, якое будзе забіраць наш супакой, якое будзе раніць нас і блізкіх, якое будзе закрываць нас адзін на аднаго.
якія плады хоча даць нам Езус. Ён кажа, што вось калі будзеце ва мне, будзеце мець плады. Мы, калі звяртаемся да Бога, калі прыходзім у касцёл, розных пладоў спадзяемся, што неяк нам і жыць лягчэй стане, што і розныя праблемы вырашацца. Розных пладоў спадзяемся, і калі гэтага не атрымліваецца, то мы расчароўваемся часамі. Ёсць такая неахвота ўвогуле маліцца, пазнаваць Бога, бо не надта гэта працуе, і не хутка гэта працуе. Бог – галоўны плод, які дае. Гэта еднасць з ім. Еднасць з ім, яна нясе плады ў нашым жыцці. Можа, такія, якіх мы не спадзяемся, намнога больш трывалыя і дзейсныя, якія даюць нам сапраўдную радасць. Святы Павел піша, што плады духа – гэта лагоднасць, любоў, доўгацярплівасць, радасць, прабачэнне. Вось тое, плады не тое, што дзеецца навокал, плады тое, што дзеецца ў нас унутры. Гэта сапраўдныя плады, якімі мы людзьмі становімся. Што адбываецца ў нас? Гэта адбываецца паволі і незаўважна, як у вінаграднай лазе. Вінаград, галінкі растуць паволі і незаўважна. Бог вінаградар, ён дзейнічае, ён не сядзіць, склаўшы рукі. Калі бачыць, што трэба нас падрэзаць, ён падразае, каб яшчэ больш пладоў было. Маю на ўвазе розныя сітуацыі, дзе трэба, можа, і нас на месца паставіць, дзе трэба паказаць нам нашу слабасць, нашу пыху, ўсё тое, дзе мы спадзяемся толькі на ўласныя сілы. Гэта ўсё дзеецца ў нашым жыцці. Вось таму, браты і сёстры, запрашаю вас паразважаць сёння над гэтым вобразам лазы і галінак. Якая я галінка? Плодная ці бясплодная? Ці перадаюцца гэтыя Божыя сокі ў маё жыццё? Калі не ведаю, як гэта зрабіць, як застацца, як быць у Богу. Ну, ёсць некалькі рэчаў. Першае, канешне, гэта святая камунія, дзе мы можам не толькі духоўна, але і цялесна знаходзіцца ў Богу, а Бог у нас. Таму сёння такая просьба ў мяне таксама, заахвота камунію, якую сёння многія будуць прымаць, перажыць вось так, што вось цяпер сапраўды усвядоміць, што гэта момант, калі вось гэтае Божае жыццё, Божыя сокі, як у вінаграднай лазе, напаўняюць мяне, што Бог прыходзіць і адорвае мяне сваім жыццём, што цяпер ён ува мне, а я ў ім. І ён не кажа мне потом, што там рабіць, што не рабіць. Проста ўсвядоміць, што ён ёсць тут. Бог тут, ува мне. Тыя, хто не можа сёння прыняць камунію, запрасіце яго так духоўна, запрасіце, Божа, прыйдзі ў маё сэрца, сваім духу. Тое, што можа ува мне цябе прыняць, хай увойдзе, хай прыйдзе. Сапраўды, хай асветліць усе мае гэтыя цёмныя закуткі, якія не належаць табе. Я хачу, каб яны належалі табе. Перамяняй маё жыццё. Вельмі добрай формай малітвы, таксама такой прабывання, школай малітвы з'яўляецца адарацыя. І не толькі найсвяцейшага сакраменту, калі ён выстаўлены тут. Адарацыя можа адбывацца дома ў пакоі, можа адбывацца на лавачцы ў парку, можа адбывацца ў касцёле, калі нікога не маці, ёсць усе. Проста калі я станаўлюся перад Езусам, пакланяюся і проста кажу: Езу, гэты час для цябе, проста хачу з табой пабыць. От паспрабуйце так на гэтым тыдні знайсці такі час на малітву. Проста нічога не гаварыць, нічога, абсалютна. Проста Езу. На пачатку можна во імя Отца і Сына і Духа Святога, каб з Богом пачаць. Можна ў духу сказаць: Езу, гэтыя 5 хвілін для цябе. Я проста хачу пабыць. Я думаю, што гэта будзе вельмі добры досвед. Вельмі добрая такая трэніроўка быць. Я думаю, што калі мы такое будзем практыкаваць рэгулярна, хоць нават па 5 хвілін у дзень, то мы навучымся таксама і самімі сабой больш быць, больш заўважаць таго, чаго мы раней не заўважалі. Проста дзяліцца не нейкімі рэчамі, не нейкімі высілкамі і словамі пустымі часамі, а самімі сабой. Вось такі вобраз Бог сёння нам дарыць. Падзякуем яму за гэта і паспрабуем скарыстацца. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, і неабачнага, і адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага,
Да Бога, які паяднаў нас з сабою ў сваім умілаваным Сыне, Езусе Христе, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Молімся о Божым благословенні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай для брата Віталія Бондаронка. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Боже, Ты пра смерць і воскресенне свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашыя малітвы і кіруй намі, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую мы вызнаём. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пан Бог, прими ахвяру из рук Твоих, славление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам. Божа, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння.
Таму откупленное человечество во всем свете радуется у воскресенню Христа, а хоры анёлаў разом з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана, Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего приезда в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во Царство Твое, будь воля Твоя,
нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоя воля. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Я сапраўдная вінаградная лаза, а вы галіны. Хто трывае ўва мне, і я ў ім, той прыносіць багаты плён. Аллилуйя. Приди, любови Божий,
Помолимся. Просим Тебе, Божа, да поможи милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў найсвятейшим сакраментам. І учинік, аби он, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах. Праз Христа Пана нашого. Послухайте яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Прабачце, калі ласка, што сёння так нешта зацягнуў. Я проста вельмі заскучыўся. Вось. Перадусім шчыры дзякуй вам і за цярплівасць, і за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Няхай за ўсялякае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні мы адзначаем заўтра, у панядзелак, 29 красавіка, свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара касцёла, апякункі Еўропы. У гэты дзень свае імяніны адзначае наша сястра Кацярына. Маліцца за яе будзем сёння, падчас святой імшы о 12 гадзіне, то бок менш чым праз гадзіну. У сераду 1 мая успамін святога Юзафа Рамесніка. У гэты дзень таксама распачынаем месяц, май, прысвечаны Маці Божай. І маёвыя набажэнствы у нашым касцёле будуць распачынацца кожны дзень перад вячэрняй святой імшой у 17:30. Будзе пачатак. У чацвер 2 мая успамін святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла. У пятніцу 3 мая свята святых Філіпа і Якуба апостолаў. Прыгадаем, што ў сераду 1 мая з нашага касцёла будзе арганізавана пілігрымка на сустрэчу касцёльных рухаў і супольнасцяў у Буцлаве. Аўтобусная пілігрымка, выезд у 9:00, вяртанне каля 18:00. Кошт 20 рублёў. Падчас сустрэчы можна будзе бліжэй пазнаёміцца з касцёльнымі рухамі, якія дзейнічаюць у нашай краіне. Запісацца можна ў закрыстыі ці ў краме. План дня, які там прадугледжаны, можна знайсці на Католік Бай. Вось ёсць гэта аб'ява там. У суботу 4 мая падчас вячэрняй святой імшы о 18 гадзіне будзем гасціць у нашым касцёле архідыяцэзіяльнага душпастара апостольскага руху Маргарытка ксяндза Паўла Эйсманта. Маргарытка – гэта рух малітвы за святароў. У нашай парафіі існуе ажно 32 такіх колы. Ой, нават сам не ведаю. Запрашаем усіх удзельнікаў разам памаліцца і пасля святой імшы запрашаем на сустрэчу. Таксама сёлета дабрачыннае каталіцкае таварыства Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі адзначае 25годдзе свайго існавання, і ў сувязі з гэтым супрацоўнікі Карытас плануюць арганізаваць святочнае мерапрыемства для дзяцей з асаблівасцямі і анкалагічнымі захворваннямі. Арганізатары просяць падтрымаць матэрыяльна гэтае мерапрыемства, якое адбудзецца 13 мая ў цэнтры Карытас у вёсцы Ляскоўка. Калі нехта хацеў бы аказаць дапамогу ў гэтай справе, можна пакінуць свае ахвяраванні ў скарбонцы Карытас пры выхадзе з касцёла. Таксама прыгадваем пра тое, што просім дапамогі і падчас гэтых працаў у нашым касцёле, якія вядуцца, што абкладваем каменем гэты цокальны паверх. Таксама распачынаецца ўжо коўка брамы касцёльнай і ўваходных дзвярэй на касцёл. На гэта ўсё, канешне, таксама будзем прасіць падтрымкі. І прыгадваем яшчэ, што 19 мая адбудзецца дабрачынная выстава ярмарка «Мой касцёл». Як мы ўжо казалі мінулыя тыдні, што до 12 мая можна штосьці намаляваць, выразаць, альбо якімсьці чынам выявіць наш касцёл. І падпісаць, хто зрабіў, колькі год гэтаму аўтару. І таксама 19 мая мы зможам гэтую выставу разам паглядзець. Таксама сёння падчас малітвы вернікаў меліся мы памаліцца, такі забыліся прачытаць памерлага Тадэуша, то калі можна, давайте паўстанем разам і гэтую малітву занясём за яго душу, каб меў радасць жыцця вечнага ў небе. Вечны адпачынак дай яму, Пане. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. Шчыры дзякуй вам яшчэ раз за супольную малітву. Дзякуй усім тым, хто маліўся за братоў падчас рэкалекцый нашых манаскіх, якія мы перажывалі. Добры, прыгожы час быў. На перажыванне
гэтай нядзелі і ўсяго тыдня прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, слухай спокусу і пастор злого. Будь з нами.